Вальсіль Жуковіч. Я родам з тых мясцін лясных, дзе і раку завуць вясною, дзе ў бярозы і сасны аблокаў пух над галавою. Пад месяцам прыціхне бор, і лягуць казачныя цені, і да стажка ў светлы двор падыдуць лёгкія алені. Загляне ў вокны цішыня, абрусам маці стол застеле, пра князя радных валынян, пра камянец і берасцею пачне расказваць дзед. І шум сівых вякоў дыхне над пушчай, май толькі чуйную душу, і сэрцам будзь відушны. З пяшчотнай светлаю тугою сустрэў старонку я сваю, усё тут сэрцу дарагое, адно не ўсё я пазнаю. Чаму ж бясконца памяць будзяць карціны першыя, калі на дабрабыт змяняюць людзі абрысы вольныя зямлі? Дыхнула родным, цёплым ветрам, і вецер той разварушыў нязгасны даўні жар у нетрах непачужэлае душы. У межах велічнай айчыны радзіма ў кожнага адна, навек дзіцячымі вачыма запамінаецца яна. Мясціны мілыя, бязмежна, люблю вас, помню, берагу, і ў вашых зменах непазбежных знаходжу светлую тугу.